Добрый день, шановное спадарство, шановные сябры, 5 падзеяў от Вячеслава Сіўчыка и я, Вячеслав Сіўчык. Размова ідзе про тыдзень с 15 по 21 красавіка, и на тым тыдні я буду каментаваць вось гэтыя 5 падзеяў. 16 красавіка дзень народзінаў Анджэя Пачобота, 15 красавіка дзень памяти Владимира Содаля, 17 красавіка 10 гадоў забойства Владимира Рыбака, 19 красавіка другая гадавіна зняволення лідераў незалежных прафсаюзаў Беларусі, і 20 красавіка Палата прадстаўнікоў ЗША ухваліла пакет вайсковай дапамогі Украіны. 16 красавіка 51 год, як нарадзіўся палітвязень, журналіст, лідер польскай меншыні в Беларусі і беларускай грамадзянскай супольнасці Анджэй Пачобот. Гэта вельмі важная дата, тому што менавіта на мужнасці Анджэя Пачобота зараз вельмі шмат што трымаецца, бо ён уже не першы год адмаўляецца абмяняць сваю асабістую свабоду на прэферэнцыі лукашэнкаўскай бандзе. Я Анджэя вельмі добра ведаю, вельмі, конечно, для мяне жахліва тое, што чалавек, якого я калісьці лічыў вельмі маладым, уже в таким дастаткова паважным узросце і знаходзіцца в лукашэнкаўскай вязніцы. Меня абсолютно не натхняе та інфармацыя аб тым, што дазволілі сустрэчу Анджэлі Борис с Анджэем Пачоботам в турме, бо натуральна і Анджэй мусіць быць на волі і тысячы іншых беларускіх палітвязняў. Таму выкарыстоўваю магчымасць сказаць і тут: з днём народзінаў, Анджэй, чакаем тебя на волі. Вельмі спадзяюсь, што твоя мужнасць будзе ацэнена, бо якраз твоё зняволенне прыйшлося на вельмі страшныя і чорныя часы для Беларусі. Таксама на мінулым тыдні быў дзень народзінаў старшыні партіі БНФ Рыгора Кастусёва, 17 красавіка. На вялікі жаль, не была выкарыстана гэтая палітычная фігура. Я хотел бы нагадать, что партия БНФ была партнером недавно еще урадной партии в Польше ПИСа. Рыгор хворый на онкологию, але ж его все равно трымаюць в вязніцы, в жорсткіх умовах. Таксама хотел бы павіншаваць Рыгора и сказать, что вельмі хочу, каб здараўся беларускі цуд, і каб нашы беларускія палітвязні апынуліся на волі. На жаль, мы можем толькі казаць пра цуд, тому што пытанне пра беларускіх палітвязняў, яно практычна не ёсць актуальным сёння в сусветнай палітыцы. І тое, што адбываецца з беларускім народам, той тэрор і рэпрэсіі, гэта з'яўляецца в першую чаргу катастрофай для нас. На жаль, мы уже не першы год вымушаны віншаваць наших палітвязняў з іхнімі днямі народзінаў. І хацелася, каб все-таки гэты час, калі тысячы палітвязняў зняволення в Беларусі закончыўся. Свой да свайго па свае. Беларусы Варшавы. 26 красавіка Чернобыльскі шлях, а 17:30 помнік Каперніка. Приходьте, запрашайте знакомых. 26 красавіка, а 17:30 Чернобыльский шлях в Варшаве, сбор каля помника Коперника. Скажем разом, что мы супраць того, как была российская ядерная зброя в Беларуси. Свой до своего по свое. 15 красавіка день памяти Владимира Содаля. На великий жаль, в 15 годзе гэтага выбітнага беларуса не стало на нашей земле. Я его вельмі добра ведаў. У чехаў есть такое слово «будители». Вот как раз гэтае слово, яно характарызуе и Владимира Содаля. Он написал десятки книг. И он вельмі долго працаваў на тэлебачанні, вёл там передачу якраз наконт нашай беларускай мовы. І наогул, гэты чалавек, які все практычна сваё жыццё працаваў дзеля беларускай нацыі в вельмі тых цяжкіх умовах, бо 20-е стагоддзе зусім беларусаў не песціла. Акрамя всего іншага,
Владимир Содаль был таким в добрым сенсе фанатом Францішка Богушевича. Я не ведаю, як бы зараз спадар Владимир себя бы адчуваў, калі праз лубянкаўскую інфармацыйную атаку у нас з'явіліся і ў нашым асяроддзі карысныя ідыёты, которые нападаюць і на Францішка Богушевича, і на айцоў-заснавальнікаў Беларускай Народнай Рэспублікі. Мне больш падабаецца все-таки тая гіпотэза, якую калісьці выказаў Владимир Содаль. Ён лічыў, што наш нацыянальны вызвольны рух новейшы, ён уже пачынаецца з гераічнай постаці Кастуся Каліновскага. Ён лічыў, што Францішак Богушевич был в Вільні на пляцы Лукішкі, калі расійскія акупанты забівалі найвялікшага героя для беларускага народа Кастуся Каліновскага. І толькі пасля гэтага ён з'ехаў з Беларусі, каб пасля вярнуцца в Вільню і напісаць сваю знакамітую прамову да беларусаў, каб яны не цураліся свайго назова ўласнага і былі беларусамі, і каб не ўмерлі. Мне гэта гіпотэза вельмі падабаецца. Я лічу, што чым больш будзе такіх працаўнікоў беларускага народа, як Владимир Содаль, тым хутчэй мы здольны будзем развітацца са всем тым сваім каланіяльным мінулым, з гэтымі всеми інфармацыйнымі войнамі супраць беларускага народа, бо беларусы даўно заслугоўваюць нормальной европейской державы. Вось якраз Владимир Содаль был один з тых людей, які быў беларусам і таму был европейцам. Светлая памяць. Свой да свайго па свае. 30 красавіка запрашаю в Варшаве на беларускія аўторкі. Беларускі катынскі спіс. Светлана Курс. А 18 гадзіне пляц Конституции 6, витрина Дома Всходнего. Приходьте. Свой до свайго па свае. 15 красавіка было 10 гадоў, як забілі расійскія акупанты Владимира Рыбака. Гэта сапраўды была страшная падзея, якая нагадвае шмат якія этапы гісторыі і наших народаў в 20 стагоддзі. Я хотел бы нагадать, что Владимир Рыбак был депутатом Горловской городской рады. И он обраны был от оппозиции, был обраны от блока Юлии Тимошенко. И он снял стяг, якую ДНР, так званый будущий ДНР, якую навесили российские агентуры, повесил стяг Украины. За это его боевики Гиркина схапили, привезли в Славянск, там вельмі их долго катовали и забили. Разом з ім забили так само еще двух молодых людей, якія были с правого сектора. Вдова Владимира Рыбака приехала, забрала тело, чем здійснила просто подвиг. Она была первая, якая распавяла про чеченцев, что цалком ломает схему, что быццам бы Гиркин это некий там реконструктор имперских поглядов. Натурально это работало ГРУ Российской Федерации. И вот как раз трагичный лёс Владимира Рыбака, и он показывает, как тяжко было нормальным людям на Донбассе. Хотел бы сказать, что про 10 годов в родном городе Горловка Владимира Рыбака уже загинуло, мусить, десятки тысяч горожан, потому что беспынная демобилизация в так званый корпус Донецкой Народной Республики, они массово гинуть за имперские планы Путина, потому что вот это вызволение, якое пачало имперская Москва Донбассу, и оно практично перетворяя и Донецкую область, и Луганскую область в такое уже сучасное дикое поле, где вельмі шмат было забито людей. А пачыналось все 10 годов тому назад со страшных злочинств,
Одно з яких і было вот якраз забойство Владимира Рыбака. Светлая память. Свой да свайго па свае. Шановныя беларусы Варшавы, калі ласка, запрашаю штонедзелю о 14 гадзіне каля помніка Каперніка адбываюцца традыцыйныя акцыі беларусаў Варшавы в падтрымку беларускага народа. Будзьма разам, свой да свайго па свае. 19 красавіка другая гадавіна зневолення лідараў незалежных прафсаюзаў. Якраз 2 гады таму назад былі арыштаваны Геннадий Федынович, Василь Берасняў і Вацлав Арешка. Гэта людзі, которых я вельмі цудоўна ведаю. Мы разам былі сябрамі Рады Беларускага нацыянальнага кангрэса. Практычна за гэтыя гады был разгромлен весь беларускі незалежны прафсаюзны рух. Шмат якія лідары гэтага руха і актывісты і сёння знаходзяцца в зняволенні. Я хотел бы падкрэсліць толькі некалькі вельмі важных момантаў. Тое, што все коллеги, которых я тут назвал, яны з'яўляюцца пенсионерами, им амаль что всем уже каля 70 гадоў. Все маюць вельмі сур'ёзныя праблемы по здоровью, але ж лукашэнкаўскіх катаў гэта абсолютно не спыняе, потому что так званыя іхнія суды вельмі шчодра надавалі гады зневолення лідерам беларускага незалежнага прафсаюзнага руха. І на вялікі жаль, адэкватнай рэакцыі супраць той банды, якая кіруе Беларусі, няма, в тым ліку і з боку Захада. І пакуль каты кіруюць Беларусю, а патрыоты Беларусі знаходзяцца в зняволенні. Прыгадваем тое, што і беларусы мусяць мець права на прафсаюзы, бо практычна в Беларусі все вернулася до камуністычных часоў, калі прафсаюзы былі просто такой абязалавкай і прыдаткам да ўлады. І вельмі спадзяюся, што калегі выйдуць з лукашэнкаўскага зневолення, бо все, што робіцца і з Беларусю, і з беларусамі, і незалежным прафсаюзным рухам, до такой ступені несправедліва, што пра гэта, натуральна, трэба казаць значна больш, чым мы кажам на дыаспары. Свой да свайго па свае. Шановныя сябры, калі ласка, падтрымлівайце YouTube-канал Вячеслава Сіўчыка. Вельмі прашу і фінансавай дапамогі. Вельмі прашу, каб дапамагалі распаўсюджваць інфармацыю аб тым, што такі YouTube-канал ёсць. Вельмі прашу падтрымкі, бо толькі разам мы можам пабудаваць тую інфармацыйную павестку, якая сёння патрэбна беларускаму народу. Свой да свайго па свае. І пятая падзея – гэта субота, 20 красавіка, калі нарэшце Палата прадстаўнікоў прыняла рашэнне, был ухвалены пакет вайсковай дапамогі Украіны на 61 мільярд даляраў. На вялікі жаль, гэтае рашэнне вельмі зацягнулася. Тое, што яно зацягнулася, і тое, што толькі недавно был прыняты закон о мобилизации в Украине, привел до того, что отбывается такі паўзучы наступ оккупацыйных расійскіх войскаў на Украину. И цяпер гэты пакет, які был прыняты, насамрэч абсалютная большасць грошай, яна пойдзе зноў-такі военно-прамысловаму комплексу самых Злучаных Штатов Америки. Але ж натуральна, што уже летом ситуация с забеспячэннем ЗСУ будзе іншая. Не будзе того дефицита снарядаў, які сёння ёсць, не будзе той жахлівай ситуации, якая ёсць по супрацьпаветранай абароне в Украине.
И как раз летом уже будут первые выники вот этого нового закона о мобилизации, потому что я хотел бы нагадать, что еще наприкінці 2023 года Валерий Залужный ставил питание о мобилизации 500 тысяч человек. Тому уже гэтым летом будут отбываться еще больше жесткие бои в Украине. Война будет принимать все больше и больше тотальный характер. Мы все ведаем, не ночь про это казал, что российско-украинская война, она подкреслила так само еще такой аспект, как полное бесправие белорусов и белорусского народа. Але шмат что отбывается и в Украине с того, что немагчыма патлумачыць з пункту гледжання здоровой логики. Потому что, например, российская пропаганда в минулым тыдні, она вельмі шмат давала информации об том, что вырашила войсковое кіраўніцтва ЗСУ расфармаваць 67-ю бригаду. Это бригада, якая складалася сябраў правого сектора. Ну, организация всем ведомая, якая возникла на Майдане. Про ее все ведают. Я вот казал про светлую память Владимира Рыбака, який был закатаваны 10 годов тому назад. Менавіта тады разом з ім были закатаваны прадстаўнікі гэтай арганізацыі. Прычым расфармавана гэта была бригада, якая абараняла Часовый Яр. Это город на Донбассе, до якого сёння увага всіх, бо там ідуць вельмі цяжкія баі з расійскімі акупацыйнымі ўладамі. При гэтым зусім недавно на Майдане было развітанне с ведомыми националистами, командира роты, его наместником этой бригады, якія героично загинули при обороне Часового Яра. Гэта таксама абсолютно не вписывается, здаецца, логику войны, але ж война есть такая, якая есть. Но я таксама хотел бы нагадать, что неведомо, який был бы лёс вось гэтага отрада Гіркіна, які ворвался в Славянск, калі перед гэтым сакавіку не был бы забіты Сашка Белый, дастаткова ведомый барацьбіт за Украину. И ось такие факты, яны якраз показывают, что спадзявацца только на замежную дапамогу абсолютно бессэнсоўна. Той стары лозунг, з якім змагаліся з расійскай савецкай імперыяй у 20 стагоддзі, свабоду народам, свабоду асобе, ён ёсць абсолютно актуальны. Інакш вось тая тотальная вайна, якую мы бачым сёння ва Ўкраіне, яна будзе все больш і больш мець шансаў ператварыцца в імперскую вайну, што вельмі не хацелася бы, бо сапраўды побач адбываецца практычна трагедыя, калі імперская Москва ажыццяўляет геноцид Украины, украинской нации. И то, что было зроблено за апошние уже больше 2 годов, когда война приняла тотальный характер, и она показывает, что чамусьці замест того, как принять действенные меры супроть агрессора, принимается уже 14-й пакет санкций, а Российская Федерация, она просто перебудовывается на больш мілітарны узор. Практычна адбываецца падрыхтоўка да Великой войны. И в этом так само принимает удел и лукашенковская банда. Потому что я, например, был вельмі здзіўлены, что на мінулым тыдні, 17 красавіка, были приняты санкции супраць завода коловых цягачоў у Менску. За что были приняты гэтыя санкции? За Пакистан. Там еще 3 китайские компании были наказаны, потому что Пакистан робіць свою программу по ракетах,
І выкарыстоўваецца в тым ліку прадукцыя Менскага завода колавых цягачоў. Гэты завод, ён был уже под санкциями за кошт российско-украинской войны. Я только коротко хотел бы сказать, что гэты завод – это завод, які робіць цягачы под советские ракеты. Таму ён заўсёды был прыбытковы, а теперь, калі ідзе вайна, калі ідзе і вайна ва Ўкраіне, ідзе падрыхтоўка да вайны в іншых частках света, то натуральна, што прадукцыя гэтага завода, яна дастаткова канкурентна здольная. І мы все ведаем, што, напрыклад, тая же Светлана Тихановская прымала ўдзел в саміце міністраў замежных справаў, які адбываўся на мінулым тыдні, і дзе была прынята заява, в тым ліку і в падтрымку беларускіх палітвязняў. Але як это все разом можна патлумачыць з пункту здаровага сэнсу, санкцыі за Пакистан супраць завода колавых цягачоў, прыняццё пакета в падтрымку Украины толькі в концы красавіка 2024 года, реализованы он будет значно позднее, это натурально. И тое, что мы нічога не можем зрабіць дзеля вызвалення беларускіх палітвязняў, і каб аслабела улада той лукашэнкаўска-пуцінскай банды, якая сёння кіруе Беларусію. А хотел бы нагадаць, што калі браць эканамічныя паказчыкі, то у банды все вельмі добра, в тым ліку і рэзка ўзрастае тавараабмен з тым же Пакістанам. Вось такая конкретная геапалітыка адбывалася в мінулым тыдні, і мне вельмі хацелася бы, каб замест пустых декларацый и затягнутых решений, которые были абсолютно необходимые, мы все-таки здольны были вернуться и до декларации прав человека, про якую, мне здаецца, все забылись, и до законности на международном узроўні, и до осуждения той империи зла, якой является Российская Федерация, и до того, что белорусский народ мусить атрымаць волю и право обирать улада. Бо все зло, которое есть в нашей краине, только тому, что уже амаль 30 годов белорусский народ позбавлены права выбирать уладу. Вот чему сегодня в Беларуси кируют злочинцы и бандиты. И той суррогат, той эрзац, который нам пропонует им лику за межой, и он абсолютно не заменит правы и свободы, якія прописаны в нашей Конституции и в международных законах. Тому, шановные сябры, падтрымліваем менавіта тыя народы, якія змагаюцца с этой страшной навалой имперской России, в первую чергу падтрымліваем белорусский народ, потому что союзников белорусский народ насамрэч не маюць, что и показывает тая страшная ситуация террора и политичных репрессий, в якіх вымушаны жить наш белорусский народ. Але ж так не может быть вечно. Уратаванне толькі самих белорусов. Тому, шановные сябры, верим в белорусский цуд, верим в Беларусь, бо Беларусь жила, живе и будет жить. Живе Беларусь!